Добрый день, славные сябры! У музей вас запрошаю и куфар з вышитым добром гостинно отчиняю. А у куфры скарбы, тайники, тут розные корунки, обрусы есть, половички, до свята подарунки. Але не их я сегодня с куферочка достану, а с честью про другое казать вам зараз стану. Представьте, 100 годов тому дзяўчыну молодую, яна не за компьютером сядзіць, а над вырабам калдуе. І зараз, дзякуючы ёй, мы скарб увесь гэты маем. І 7 чароўных рушнікоў увазе вашай прадстаўляю. Рушнічок — гэта белае дзіва, найтанчэйшы скудзелі лянок. Гэта гонар удалой маладзіцы, яе мары, жаданні і лёс. Для выцірання твару пасля мыцця ў спякоту бялюткі выціральнік у руках пасля работы. Ён пахне жытам, хлебам, вясёлкай ён зяе і сонечным праменнем душу абагравае, сваёй пяшчотай грэе і ласкай атуляе. Душа ад шчасця млее, ён стому ўсю знімае. А колькі іх патрэбна, каб пот той выціраць? Не менш за 10 мусіць, каб кожны дзень мяняць. А побач у куточку яшчэ адзін ляжыць. Памерам невялічкі, зусім ён не блішчыць. Ад часу брудны трошкі, бо ў полі ён бываў. Трапкача называўся, ён ежу зберагаў. У ім дажджу крупінка і ветрыка павеў. Пах той лясной хваінкі адчуеш і цяпер. Не раз жанчына ў полі з баноку ім нясла, хавала дзесьці ў голлі, ад звера берагла. А ён гатовы сёння усім верненька служыць, але няма патрэбы, таму ён тут ляжыць. Браць жыллё да свята — традыцыя святая, і кут чырвоны ў хаце вясёлкаю зазяе. Нішто так не прывабіць, не дасць так хараства. Рушнік, з ім светла ў хаце, у ім праўда і жыццё. А той, што на іконе, набожнікам завуць, на ім, як на далоні, уявы ўсе ўстаюць. А каларыт які, глядзіце! Чырвоны — кроў Хрыста, а чорны — то зямелька наша, праўдзівы сэнс быцця. Колькі для вяселля патрэбна рушнікоў, ёсць дзіўнае павер'е, не менш, чым на 200 гадоў. Пасаг сабе дзяўчына рыхтавала загадзя. Тут падарункі свату і родным жаніха. А я з куфэрачка зараз падножнік дастаю. Такі рушнік вясельны на пол я засцялю. На ім дзяўчына з хлопцам стаялі ў царкве, кляліся ў каханні і вечным харастве. Вось птушачкі святыя галоўкі нахілілі і ў сэрцы маладых каханне запалілі. У час вайны, засухі, няшчасцяў і бяды жанчыны ўсёй вёскі рушнік рабіць ішлі. За ночку быў сатканы магічны той рушнік, чысцюткі абыдзённік, у ім дух святы, зямны. І людзі з вераю цуда вакол сяла ішлі. У руках рушнік трымалі, спасенне ў ім знайшлі. Ні часу, ні навалам не падаваўся ён. Бяда сяло мінала, пачуўшы людскі стогн. А зараз пахавальны рушнік я дастаю, той, на якім у магілу апускалі труну. Без фарбаў і без красак, кусок той палатна. Замоўкла жыцця казка. Без колераў яна. Апошні зараз дастаю, ён зложаны ў 2 столкі, увесь вузенькі, упрыгожаны канцы, і захапленне вызывае толькі. Намітка, галаўны убор, удома ён жанчынай тканы, дапоўніць ёй святочны строй, заменай хустцы стане. І расцвіце усмешкай твар, напружаны ад працы. Агонь узнікне ў вачах, вось прыгажосць жанчыны маці.